Спортсменаў і трэнераў, якія прынеслі славу не толькі гораду, а і ўсёй краіне. Нашы землякі ўздымаліся на п'едэстал у 6 відах спорту, і беларускі гімн неаднаразова гучаў на спаборніцтвах самага высокага рангу. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. Сёлета спортсмены города Витебска на сусветных еўрапейскіх форумах завоевали 33 медалі. Гэта на 6 больш, чым летась. А вось што традыцыйна не змяняецца з гадамі, гэта тое, што тытулы заваёўваюць прадстаўнікі адных і тых жа відаў спорту. Традыцыя адзначаць лепшых спортсменаў налічвае больш за 10 гадоў. Гэта мерапрыемства ператварылася ў двухбаковы дыялог, дзе спортсмены і трэнеры дзеляцца сваімі праблемамі, а гарадскія ўлады стараюцца па магчымасці вырашыць іх. У Віцебску развіваюць 52 віды спорту. Зараз спартыўныя школы перададзены пад кіраўніцтва спартыўных структур, што станоўча ўплывае на ўзровень падрыхтоўкі атлетаў і іх выступленні. Вядзецца будаўніцтва спартыўных аб'ектаў, паляпшаецца матэрыяльна-тэхнічная база арэны комплексаў. І ўсё ж сёння галоўнымі віноўнікамі ўрачыстасцяў з'яўляюцца спартсмены, якія дабіліся поспехаў на міжнароднай арэне. Лепшых слоў заслугоўваюць батутысты. Шмат заваяваных залатых медалёў іх заслуга. Асабліва трэба адзначыць моладзь, якая на першынстве свету заваявала 2 вышэйшыя медалі. Сярод тых і Сабіна Зайцева, якая разам з Марыяй Лонь сталі пераможцамі чэмпіянату свету сярод юніёраў у синхронных скачках. Столько лет тренируемся вместе, мы чувствуем друг друга, нам хорошо, мы очень с ней дружим. И дополняем, конечно, мой тренер Светлана Михайловна, она очень нам помогает, она всегда поддерживает. Я заходила на батут без всякого волнения, все было очень легко. А вось прыемным адкрыццём сезона, хто нараўне з лёгкай цяжкаатлетамі папаўняў медалёвую скарбонку нашай каманды, сталі прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў. Адразу 3 прадстаўнікі шатакан-каратэ сталі прызёрамі пераможцамі першынства свету сярод юнакоў. А некалькі дзён таму яны сталі ўладальнікамі маладзёжнага кубка свету. Пасля невялікага перапынку прыйшоў поспех і да прадстаўнікоў тэквандо. Уладзіслаў Шапко стаў бронзавым прызёрам першынства Еўропы, и зараз хлопец рыхтуецца да завоевания новых вершин. Я пытаюсь сейчас добраться на первенство мира, которое будет в Египте. Посмотрю сейчас, что можно сделать. И планирую все-таки выиграть чемпионат Европы, который будет проходить через год. Сергей Мисурагин, Дмитрий Котов, Новины Витебск. Яшчэ адзін падарунак віцеблянам да Новага года зрабіла адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебскія прадукты». На вуліцы Леніна 50